рэжым, просто у асобе гэтых сустаршынь камісіі было зразумела, што каманда аб маім зняцці прыйшла з Менску, бо такія ж папярэджанні выносяцца іншым кандыдатам ад Еўрапейскай Беларусі, таксама іх хочуць зняць. Гэта паказвае, што рэжым проста ў паніцы, што 5 хвілін, бо фактычна за гэтых 5 хвілін, якія былі выступ на маім тэлебачанні мае, і былі сотні тысяч, десяткі тысяч, сотні тысяч праглядаў майго выступу, што яны вельмі вялікі рэзананс. І бачна, што гэтыя 5 хвілін яны просто не вытрымаў рэжым. Вы паглядзіце, напрыклад, што ад моманту маёй рэгістрацыі, гэта калі я атрымала пасведчанне 18 кастрычніка, да моманту майго зняцця, это 24 кастрычніка, прайшло усяго, можна сказаць, тыдзень. То есть толькі тыдзень гэты рэжым вытрымаў ва ўмовах рэальнай канкурэнцыі, ва ўмовах рэальнай агітацыі, якімі мусяць быць выбары. То есть што гэта паказвае? Яны абсалютна не здольны ні да якіх выбараў, ні да чога.